Я хачу сказаць вам дзякуй. Кожнаму, хто сёння стаіць побач з Беларуссю, хто не маўчыць, хто дзейнічае. У гэтым і ёсць наша сіла. І я ведаю, як гэта цяжка, я ведаю, якой смеласці гэта патрабуе. Кожны дзень, кожны крок. І менавіта таму тое, што вы робіце, мае вялікі сэнс. І з 11 па 17 траўня у нас ёсць магчымасць зрабіць яшчэ адзін важны крок: паказаць, што грамадская супольнасць жывая, што яна дзейнічае і мае свой голас. Людзі, якія вырашылі балатавацца ў Каардынацыйную раду, зрабілі свядомы выбар. Яны разумелі, з чым яны сутыкнуцца: ціск, пагрозы, рызыкі. І ўсё роўна яны выбралі балатавацца. І гэта выклікае шчырую павагу. Я часта чую крытыку, і гэта нармальна. Мы ўсе хочам лепшага. Але я за гэты час зразумела адну простую рэч. Змены нараджаюцца там, дзе ёсць удзел. Не звонку, а знутры. Беларусь будуецца ў кожным рашэнні, у кожным выбары. І Каардынацыйная рада будзе такой, якой мы яе зробім. І цяпер, на гэтым этапе выбарчай кампаніі, асабліва важна не спяшацца, а уважліва пазнаёміцца са спісамі, з людзьмі, якія ідуць у Каардынацыйную раду, і са зместам іх праграмаў. Бо свядомы выбар пачынаецца з разумення. Чым больш мы ведаем, за каго і за што галасуем, тым мацнейшай будзе наша агульная пазіцыя. Менавіта сёння час чытаць, унікаць у сутнасць і вызначацца, каб наш голас быў не проста голасам, а адказным выбарам для будучыні Беларусі.